5 студэнцкіх атрадаў арганізавана сёлета ў Баранавіцкім раёне. У іх задзейнічана больш за 50 навучэнцаў вышэйшых і сярэдніх спецыяльных устаноў адукацыі. Абавязковая умова для кожнага бойца студатрада – членство ў Белорусском республиканском союзе молоди. Работу по привлечению молодежи в студенческие отряды мы начинаем еще весной. Проводим различные акции, такие как «Труд крут», ярмарка вакансий. Мы очень рады, что ребята откликаются. Молодые люди, идя сегодня в студенческий отряд, получают здесь свой колоссальнейший трудовой опыт и первую трудовую копейку. А вось 19-гадовая Тацяна Касянік у студэнцкім атрадзе не ўпершыню. У мінулым годзе спрабавала сябе ў якасці выхавальніцы. Сёлета пайшла па слядах бацькі, які працуе ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Агракамбінат Мір». Разам з іншымі студатрадаўцамі дзяўчына працуе на зернесушыльным комплексе. У шэрагу абавязкаў бойцоў не толькі падсобнай работы. Тут яны ведаюць улік прывезенага збожжа, узважваюць яго, вымяраюць вільготнасць і выдаюць накладныя вадзіцелям. Штодзень яны афармляюць больш за 100 машын. Я вообще учусь в Гродненском государственном университете на юридическом факультете. Ну, я решила подзаработать летом, во-первых, для того, чтобы как-нибудь скоротать время, во-вторых, это новое знакомство, новые люди. З не меншым энтузіязмам працуюць і ўдзельнікі педагагічнага студэнцкага атрада ў дзіцячым аздараўленчым лагеры «Дружба», гульні, конкурсы, фітнес і танцы. Каб зацікавіць сваіх падапечных і зрабіць іх канікулы вясёлымі і запамінальнымі, выхавальнікі робяць усё магчымае. Сярод студатрадаўцаў і 24-гадовая Вольга Штупановская, настаўніца Крошынскай сярэдняй школы, сябруе са студатрадамі яшчэ са студэнцкай пары. Впервые в студенческий отряд я попала еще 5 лет назад, когда была студенткой Брестского государственного университета имени Александра Сергеевича Пушкина. Ну и с этого момента я просто влюбилась в лагерь, влюбилась в эту работу и постоянно стала ездить. Жизнь наполнена постоянным весельем, эмоциями, чувством юмора. Постоянно есть чем заняться. Дети тебя просто пропитывают энергией. От этого ты получаешь огромнейшее удовольствие. Усяго сёлета ў вобласці на працягу летніх канікул будзе арганізавана каля 140 студэнцкіх атрадаў. Працаўладкавана каля 1700 чалавек ва ўзросце да 31 года. Большая частка ў педагагічных, сельскагаспадарчых і будаўнічых атрадах. Алена Ракусь, Олег Завадскі, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Прест».